У Мазыры новой российской нафты няма. У Новополацку толькі ў нязначных аб'ёмах, бо НПЗ надалей працуе з мінімальнай тэхналагічнай загрузкай. Відавочна, працоўнага тыдня было мала, каб пачаць пастаўкі нават той невялікай партыі, на якую удалося дамовіцца з прыватнымі расійскімі пастаўнікамі нафты 4 студзеня. Ці пачаліся ўжо пастаўкі нафты на мазырскі НПЗ і ў якім аб'ёме, калі пачаліся? Пока сегодня никаких изменений. А по Новополоцким нафтане? Тоже пока ничего не изменилось. Все пока в прежнем режиме. Калі летась увесну здарыўся інцыдэнт з забруджанай нафтай, перапрацоўка ў Беларусі скарацілася на 40%. Чыноўнікі называлі тую сітуацыю катастрофай, але сёння тыя аб'ёмы ўспрынялі б за шчасце. І мазырскі, і Новополацкі НПЗ працуюць з мінімальнай тэхналагічнай загрузкай. А значыцца, пра аднаўленне экспарту беларускіх нафтапрадуктаў няма і мовы. Калі лічыць па паказніках не самага лепшага 2019 года, то кожны дзень без экспарту гэта страта амаль 4 мільёнаў рублёў беларускі бюджэт. Тыдзень мінус 26 мільёнаў. Месяц страты больш за 100 мільёнаў. Бюджет будзе кампенсаваць тым, што будуць павышаны цэны на паліва, цэны на жыллёва-камунальныя паслугі, цэны на транспарт. Вось усё падаражэе. Нават калі нафта пачне паступаць на абодва НПЗ, сітуацыя будзе далёкай ад ідэальнай. Расійскія крыніцы паведамляюць пра агульны аб'ём студзенскіх кантрактаў на 750 тысячаў тонаў. У той час, калі для поўнай загрузкі патрэбна 2 мільёны на месяц. Метадам простай калькуляцыі атрымліваем толькі траціну ад таго, што нам трэба. Сумневна, што пры такіх пастаўках улады дазволяць аднавіць экспарт, бо гэтага будзе хапаць толькі для забеспячэння ўнутранага рынку. Каб ізноў зарабляць на нафце, Беларусі тэрмінова патрэбны новы кантракт. І кіраўнік Беларусі цвердзіць, што альтэрнатыва расійскай нафце знойдзеная. Чаму мы до гэтага часу з прэзідэнтам Расіі не дамовіліся па нафце? Таму што Расія хоча, каб мы купілі ў яе нафту па цэнах вышэй сусветных, дзе такое здаралася. Таму я і адмовіўся ад такой нафты і проста заявіў: калі не будзе паставак па сусветнай цане з Расіі, мы знойдзем гэтую нафту ў іншым месцы, што мы і робім, і знайшлі. Вось і адказ на тое, ці ёсць надзея на вялікі кантракт з Расіяй на нафту. Не зусім зразумела толькі, дзе знайшлі. Ці гаворка вядзецца пра узгаданыя вышэй недастатковыя 750 тысячаў тонаў на студзень, якімі расійскі алігарх Гуцэрыў ратуе не толькі свайго сябра Лукашэнку, але і ўласна сябе, бо 42% акцыяў мазырскага НПЗ належаць ягонай кампаніі «Слаўнафта». Ці гаворка пра альтэрнатыўныя пастаўкі праз Латвію ды ўкраіну. Латвійскія чыноўнікі ад наўпроставага пытання, ці вядуцца перамовы з Беларуссю, уцякаюць, хаваючыся за агульнымі фармулёўкамі. Надо сказать, что вопросы данного сотрудничества уже ранее обсуждались со стороны Белоруссии, и латвийские предприятия готовы предоставить Беларуси услуги по перегрузке, хранению и также транспортировке нефти как в портах, так и на железной дороге. Да, но скажите, белорусская сторона с вами уже по этой теме связывалась? Я вам говорю, что как только такая необходимость появится, латвийская сторона предоставит и готова предоставить эти необходимые услуги. Але нават калі кантракт будзе падпісаны сёння, каб запусціць паўночны ці паўднёвы маршрут, патрэбны не адзін месяц. Аб'ёмы паставак будуць непараўнальныя з расійскімі, а кошт адной тонны будзе даражэйшы. Продаж нафтапрадуктаў гэта 25% ад усяго беларускага экспарту. Вельмі балючая страта. Але хуткае вырашэнне справы забаліць яшчэ больш. Быў нафтавы эмірат, вось гэтыя часы скончыліся, таму што варункам да атрымання гэтага статусу з'яўляецца падпісанне гэта 31 дарожнай мапы, гэта дэ-факта ліквідацыя суверэнітэту нашай краіны. Таму трэба ўжо разлічваць бюджэт не тое, што бы было, калі б гэтыя грошы былі, а трэба разлічваць бюджэт незалежнай краіны і ввогуле тое, што мы атрымліваем ад энерганосьбітаў, выносіць за скобкі. Калі б нафтавая блакада з боку Расіі напаткала Беларусь упершыню, можна было б паспачуваць нашым чыноўнікам ды пажадаць ім сілаў і ўдачы ў развязанні канфлікту. Але адна і тая ж праблема паўтараецца што некалькі год. І здаецца, ніхто не робіць ніякіх высноваў. Сам этот режим катастрофы, в котором каждые 2 новых года живет страна, выгоден властям. Они являются, как бы это сказать, источником денег для экономики, даже в случае, когда мы несем, как страна и бюджет наш, большие потери, как вот в предыдущий конфликт. В итоге он был нам в минус и очень существенно.
Но это никак не повлияло на позиции основных переговорных лиц и никак не обрушило авторитет Лукашенко. Напротив, это укрепило его авторитет, поскольку в таком случае он выглядит в такой героической роли, которая позволяет у российских капиталистов что-то такое отнять для страны. Але ці так проста будзе падмануць беларусаў, якія даўно перасталі адчуваць рост свайго дабрабыту. Адказ можна было падтрымаць у сацыялагічным апытанні, але зрабіць гэтага легальна ў Беларусі амаль немагчыма. Другі варыянт – паглядзець на вынікі сёлетніх прэзідэнцкіх выбараў. Але і там лічбы даўно адарваліся ад рэальнасці і роўным лікам ні аб чым не сведчаць. І хоць лічбы падтрымання кіраўніцтва краіны нерэальныя, вельмі рэальныя цэны на нафту, грошы, на якія ідуць з нашых з вамі кішэняў. А гэта значыць, што нафтавая спрэчка даб'ецца на гаманцы кожнага беларуса. Якія ёсць варыянты развіцця падзеяў і ці ёсць шанец, што кіраўніцтва даспее да рэальнай дыверсіфікацыі крыніцаў нафты. Пра гэта я паразмаўляю з Войцехам Якубікам, экспертам у галіне энергетыцы з businessalert.pl. Добрый вечер, пане Войцеху. Добрый вечер. Добрый вечер. Ці гэтыя дамовы, якія цяпер паміж урадам Александра Лукашэнкі і расійскім алігархам Гуцерыевым азначаюць, што пытанне дыверсіфікацыі і паставак нафты з Польшы ўжо не актуальнае. У нас ёсць часовая дамова, якая дазваляе пастаўляць нафту ў Беларусь у студзені. Гэта не тыя пастаўкі, якія в 100% пакрыюць беларускія патрэбы. Каля паловы запатрабаванняў будуць забяспечаны на падставе дамоваў з фірмамі Гуцерыева. Трэба шукаць новых крыніцаў для беларускіх НПЗ, каб яны працавалі на 100%. Не трэба спадзявацца, каб гэтай крыніцай будзе польская сістэма адпраўкі нафты, бо польскі аператар сістэмы заявіў, што няма тэхнічнай магчымасці адпраўкі нафты рэверсам з Польшы ў Беларусь. Каб гэта зрабіць, трэба падпісаць дамову і разбудаваць інфраструктуру. Невядома, ці Лукашенко рашыўся на такі адважны крок супраць інтарэсаў Масквы. Але памятаем, що Польска ратавала. Будзем памятаць пра тое, што Польша ратавала Беларусь тады, калі з Расіі ў Беларусь трапіла брудная нафта год таму. Польша можа ў нейкай меры дапамагаць Беларусі, але каб да пастаўкі камерцыйныя, рэгулярныя з Польшы і Беларусі ішлі, трэба будаваць інфраструктуру. І з таго, што мы ведаем і чуем ад польскага аператара нафтавага, няма афіцыйнай зацікаўленасці гэтым з беларускага боку. Мы чулі з Літвы таксама, што Літва таксама гатовая, што Літва і Латвія гатовыя падтрымаць пастаўкі нафты ў Беларусі. Гэты накірунак балтыйскі актуальны. Так, і польскі, і літоўскі накірункі актуальныя, але мячык на беларускім баку поля. Беларускі ўрад павінен звярнуцца па такія пастаўкі. У гісторыі дачынення Беларусі і Расіі былі спрэчкі падобныя да гэтую, і было шмат сігналаў пра дастаўку нафты з Венесуэлы, з іншых краінаў. Цяпер мы гаворым пра Польшу. Час на канкрэтыку. Ці Беларусь мае пад уласным кантролем сетку нафтаправодаў і два НПЗ ў Мазыры і Новаполацку. І гэта нейкі аргумент. Сапраўды Лукашенко можа выкарыстаць гэты аргумент, але не ведаем, ці ён гэта выкарыстае, бо гэта быў бы вельмі моцны негатыўны сігнал в кірунку Масквы, з якой все роўна яму прыйдзецца дамовіцца. Польша дзейнічае ў тым накірунку, каб дыверсіфікаваць пастаўкі нафты на сваю тэрыторыю. Гэта адзіная магчымасць, каб палітычна быць незалежным ад Расіі. Ці не прыйшоў час і для Беларусі, каб у рэшце рэшт гэта зразумець. І не гледзячы на ўсе гэтыя ціскі з боку Крамля, аднак пачаць нешта рабіць, а не толькі сидзець на расійскай ігле. Доўгая гісторыя нафтавых спрэчак паміж Беларусю і Расіяй паказваюць, што залежнасць ад расійскай сыравіны, ад пасярэдніцтва ў пастаўцы расійскага нафты ў еўразвяз шкодзяць Беларусі. Бо такім чынам Расія атрымлівае палітычныя ўплывы ў Беларусі. Аднак
Адна справа размова пра пастаўкі нафту і газу, а іншая справа гэта размова пра глыбокую інтэграцыю паміж Беларусю і Расіяй, якая б скончылася змяншэннем незалежнасці Менску ад Масквы. І гэта залежнасць і так высокая, але яна яшчэ можа зменшыцца. Гэта аргумент дзеля таго, каб шукаць нафту ў іншых месцах, каб шукаць нафту, напрыклад, праз Літву і праз Польшу, напрыклад, з Саудаўскай Аравіі. Гэта ўжо было б нешта. Невядома, ці беларускія ўлады вырашацца на гэта. На гэта на сёння няма сігналаў. То бок Польша і Літва — гэта найбольш рэальныя кірункі, якія маглі б нас падтрымаць. Тэарэтычна яшчэ магла б Украіна, якая мае свой нафтапорт пад Адэсай, і можна таксама з розных кірункаў. Важна мець доступ да рынку нафты, у еўрапейскага рынку нафты. Напрыклад, Польша мае свабодны доступ праз нафтапорт да нафтаправодаў, да пастаўшчыкоў з усяго свету, не мусіць баяцца расійскага ўплыву. Калі нешта будзе не так, так як у выпадку бруднай нафты вясною 2019 года, можна атрымаць нафту з іншых кірункаў. Крызіс бруднай нафты з Расіяй паказаў, што незалежнасць ад аднаго пастаўшчыка сапраўды выгадная. Экспарт прадуктаў беларускіх НПЗ — гэта вялікая частка беларускага бюджэту. Гэта каля 25% беларускага экспарту. І цяпер, калі беларускія НПЗ працуюць на палову сваіх магчымасцяў ці на чвэрць сваіх магчымасцяў, мы губляем у бюджэце шмат грошай. Што гэта азначае? Калі Расія гэта дзяржава, якая залежная ад продажу нафты, то Беларусь гэта дзяржава, якая ў другасным сэнсе залежыць ад продажу нафты. Беларусь можа ствараць высокай якасці прадукты нафтавай прамысловасці, але эканоміка Беларусі вельмі залежыць ад паставак расійскай нафты. Гэта ўплывае на развіццё эканамічнай Беларусі. Трэба зменшыць залежнасць ад расійскага нафтавага сектару. Трэба мадэрнізаваць краіну. У Лукашенка у электрамабілях гэта добрая карцінка, але это прыгожая карцінка, але патрэбныя канкрэтныя рашэнні, якія зменшаць залежнасць ад аднаго пастаўшчыка нафты. У найбольш вострым моманце крызісу і беларускай расійскай спрэчкі аб дастаўцы нафты ў Беларусь Александр Лукашенко сказаў сваім чыноўнікам: шукайце нафту. І сёння я даведалася пра тое, што ў Беларусі знайшлі нафту у Гомельскай вобласці, знайшлі невялікія запасы нафты, каля 800 тысячаў тоннаў нафты. Ці гэта смешна, ці гэта сапраўды варта выкарыстоўваць такія невялікія крокі, каб паказаць, што мы здольныя на нешта. Канешне, трэба здабываць як найбольш уласнай сыравіны, каб быць незалежным. Але у доўгай перспектыве Беларусь патрабуе нафты з-за мяжы. Так як і Польша не мае вялікіх запасаў уласнай нафты. Найлепей яе атрымліваць з розных накірункаў, каб адзін дамінуючы пастаўшчык не мог спекуляваць на сваёй пазіцыі.